з любов'ю да тэатра. Вітаем вас, паважаныя тэлегледачы, тыя, хто бачыць нас і чуе нас. Вы любіце яго велікасць тэатр? Хочаце даведацца пра яго навіны? Творчыя адкрыцці? Сустрэцца з таленавітымі акцёрамі, рэжысёрамі, драматургамі, кампазітарамі, мастакамі? Хочаце дакрануцца да таямніц творчасці? Адчуць магічную сілу мастацтва тэатра? Тады далучайцеся да нас зараз. Мы распачынаем тэлевізійную вандроўку па розных прафесійных тэатрах нашай Беларусі. Першую тэлевізійную тэатральную вандроўку мы распачынаем з Нацыянальна-акадэмічнага тэатра імя Янкі Купалы. Будынак гэтага тэатра быў узведзены ў 1890 годзе па праекту знакамітага польскага архітэктара Казіміра Казлоўскага. На працягу сваёй гісторыі тэатр неаднаразова падвяргаўся рэканструкцыям. Апошняя рэканструкцыя 2013 года вярнула будынку тэатра яго першапачатковы гістарычны воблік. Зараз тэатр, нашы шаноўныя тэлегледачы, выглядае прывабным і выклікае у гледача эстэтычную асалоду. У сакавіку 2015 года на сцэне Нацыянальна-акадэмічнага тэатра імя Янкі Купалы адбылася прэм'ера спектакля «Чайка» па п'есе Антона Павловича Чэхава, знакамітага рускага празаіка і драматурга. Адначасова з навучаннем на медыцынскім факультэце Маскоўскага універсітэта Чэхаў распачаў сваю пісьменніцкую дзейнасць. Фелейтоны, кароткія юмарыстычныя апавяданні, шмат працаваў для тэатра. П'есы Чэхава абвінавачвалі ў адсутнасці сцэнічнасці, у недахопе дзеяння, у беспарадковасці дыялога. Першае прадстаўленне «Чайкі» на сцэне Александрынскага тэатра ў Пецярбургу ў 1896 годзе завяршылася правалам. Адэкватнаму ўспрыманню новай драмы рускі тэатр быў не гатовы. І толькі пастаноўка гэтага твора маскоўскім мастацкім тэатрам у 1898 годзе адкрыла гледачу Чэхава драматурга, якая сёння не толькі не згубіла сваю актуальнасць, але стала надзённай і своечасовай. Сімвалічна назва п'есы «Чайка». Яна знаходзіцца ў цеснай сувязі з сюжэтам, канфліктам і героямі п'есы. Хачу нагадаць, што з 2009 года мастацкім кіраўніком Нацыянальна-акадэмічнага тэатра імя Янкі Купалы з'яўляецца Мікалай Мікалаевіч Пенігін, выпускнік Беларускага дзяржаўнага тэатральна-мастацкага інстытута. У свой час Мікалай Мікалаевіч працаваў на тэлебачанні, у розных тэатрах Беларусі, а таксама у вялікім акадэмічным тэатры імя Георгія Таўстаногава ў Санкт-Пецярбургу. Мікалай Мікалаевіч Пенігін – рэжысёр асоба. Рэжысёр надзвычай разнабаковы, асабліва у праяўленні выбару п'ес розных эпох і жанравых накірункаў. Ад класікі да сучаснасці, ад псіхалагічнай драмы да абсурда. Я ніколі Чэхава не ставіў раней п'есы. Можа, толькі зараз я зразумеў, пра што Чэхаў. Тэатр павінен гаварыць пра высокае. Пра высокае. Давайте паслухаем, што аб гэтым працэсе работы над спектаклем раскажуць самі творцы. Галоўны выразны сродак тэатра – гэта артыст. Я ведаю актрыс, якія вось былі менавіта такія. Театр действует как зеркало для зрителя, для общества в целом и для того времени, в котором он существует.
Тэатр – гэта все ж таки такая падзея ў жыцці чалавека. І да яе ставяцца і так, што туды трэба адзецца, звычайныя людзі, так, трэба адзецца, гэта трэба падрыхтавацца, гэта нялёгкая справа для гледача. Режиссерское слышание, состояние настроения, акцента, фона, то есть вот это главное. Бывает, что при первой же беседе с режиссером или при первой читке пьесы ты все как бы, ну, видишь основу, видишь атмосферу. Калі ўзнікалі нейкія праблемы і там рэжысёр і сцэнограф казалі, а як гэта мы будем зрабіць, я им отказывал словами барона Мюнхгаузена: не волнуйтесь, будем бить через дымоход. Чехова нельзя делать вот так вот, чешая ухо противоположной рукой. Спачатку музыка, потым мы ўбачылі дэкарацыі. Гэта ўсё так было натуральна. Я нават не заўважыла, як зрабіўся цэльны такі цэлы спектакль. Што сёння кліча гледача ў тэатр? Магчыма, прыцягальная сіла сцэнічнага мастацтва, розная па зместу і па форме, якая заставляе чалавека зрабіць пераацэнку духоўных каштоўнасцяў, якая дапамагае атрымаць адказ на спрадвечныя тэмы і праблемы, звязаныя са злом і дабрынёй. Так, можа, чалавек прыходзіць у тэатр як у храм для адкрыцця міра ў сабе, за прасвятленнем душы. Эскізы і макеты. Эскізы і макеты – гэта першы крок сцэнографаў ад задумы да ўвасаблення. А зараз звярніце, калі ласка, увагу на эскізы да гэтага спектакля. Сцэнаграфія – гэта мастацтва стварэння глядацкага вобраза спектакля мастаком і рэжысёрам, разнабаковымі тэхнічнымі і мастацкімі сродкамі. Сцэнаграфія можа быць падрабязнай, лаканічнай або мінімальнай. У спектаклі «Чайка» сцэнаграфія вырашана мінімальнымі сродкамі. Для Чехова не нужны никакие придумки, нужно только органично, со вкусом организовать пространство. Там не нужны космические решения. В этом смысле всегда трудно, когда ты не хочешь предлагать ничего, в кавычках, интересного. Реально существует всего лишь два важных фактора. Фактор номер один – это нравится художнику и режиссеру. Второй фактор – это подходит. Если эти два фактора существуют, можно делать такую декорацию. Чем этот спектакль отличается, может быть, от всех остальных? Ну, во-первых, Чехов. И, во-вторых, тоже Чехов, поскольку это не, скажем, не иллюстрация внешних событий, я имею в виду музыку, а вот это внутреннее состояние, внутреннее наполнение сцены и как бы выражение именно актерского состояния, что, в общем-то, принципиально отличается от обычной иллюстрации. Тэатральнае сцэнічнае асвятленне – гэта той неверагодны цуд, які спрыяе складанню мастацкай атмасферы, якая неабходна для развіцця дзеяння ў спектаклі. У Купалаўскім тэатры заўсёды была культура святла. Гэта была заўсёды нейкая вышыня. Мы ўжо адразу, яшчэ да выхаду на сцэну, вызначыліся з агульнай канцэпцыяй святла, і заставалася толькі падчас рэпетыцыйнага працэсу гэта толькі ажыццявіць. Сустрэча са сцэнографам, пэўныя нейкія размовы з рэжысёрам, з Мікалаем Пінігіным, калі яны распавялі мне пра сваю канцэпцыю, то вось нешта ўжо пачало вымалёўвацца. Весь этот видеоряд, который вот представит, ну, то есть который представлен на сцене, служит именно на идею, то есть на спектакль, на такой режиссерский посыл, внятный очень. В большей степени это направлено на зрителя. Надо ли применять новые технологии? Обязательно надо. Я считаю даже, что чем их будет больше, тем, наверное, будет интереснее и разнообразнее. З дапамогай грыма ідзе
знешняе пераўвасабленне акцёра у любы вобраз, любы характар. Характар грыма ў тэатры залежыць ад мастацкіх асаблівасцяў п'есы, рэжысёрскай канцэпцыі і стыля афармлення спектакля. Кожнага спектакля тэатра спецыяльна распрацоўваецца макеты афіш і праграм таго ці іншага спектакля. Як разумее гэты драматургічны матэрыял, гэту п'есу сам рэжысёр Мікалай Пінеін. П'еса пра тое, што свет знікне. І будзе холодна, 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 пуста, пуста, пуста. І праз доўгія тысячагоддзі штосьці ўзнікне зноў. Чэхаў напісаў эту п'есу напрыканцы 19 стагоддзя пра тое, пра што мы зараз глядзім на ўсіх тэлевізійных каналах. Пра ўсе гэтыя катаклізмы і пра тое, што мы ўжо ведаем, што Зямля знікне. У тым сэнсе, што гэтай цывілізацыі не будзе. Можа, ввогуле нічога не будзе. Будзе такі Венера, Марс, Сатурн і Юпітер. Паслухаем, што скажуць пра сваіх герояў выканаўцы роляў, артысты тэатра. Мне всегда интересно играть роли, которые на меня не похожи. Ну, это роль человека, который очень тихий, скромный, очень одинокий. И в этом его глубина драматическая именно. Костюм подстреленный, короткий, укороченные брючки, укороченный пиджачок. Ну, это создавало очень точное ощущение, очень помогало для ощущения вот характера этого человека. Маленького, бедного, в смысле в финансовом плане, скромного, очень помогало. Кохаю вас. Не могу от туги сидеть дома. Кожный день хожу пехом 6 верстов сюды и 6 назад. И сустракаю один только идентиферентизм з вашего боку. Миколай Миколаевич мне казал: Максим, что ты заўсёды играешь? Ты постоянно несешь некий другий план. Просто. Ну, это так, па-за кадрам, здаецца. Просто выйди да забяры гэты чемодан, і ўсё. Не трэба мне других планаў твоих, якія ты там сабе малюеш. У гэтай ролі гэта невялічкі час, за які трэба нейкім чынам сябе раскрыць і падаць. І мне здаецца, што тое, што можна было зрабіць у гэтай ролі, я зрабіў, і мне падабаецца, што я тым не менш, не гледзячы на гэта, нешта для сябе адкрыў, мне гэта было прыемна. Адзін з выдатнейшых артыстаў Нацыянальнага акадэмічнага тэатра Віктор Манаеў. Играть одного з самых старэйшых персонажа у п'есе, а моему герою 62. Сядзець у інвалідным крэсле, ці хадзіць, абапіраючыся спачатку на одну палку, потым на две палкі. Цяжка казаць пра свайго героя, якога ты іграеш і якога ты любіш. Усё ж таки жывога, сардэчнага чалавека, паказаць яго адзіноту. Хварэе, сапраўды, там лекаў яму не даюць. Я и рад лечиться, да вот, доктор не хочет. Лечиться у 60 годов. И у 60 годов жить хочется. Добро разважать. Вы пожили над своим, как я. Я прослужил
на лёсе менавіта гэтага Сорена, які хацеў там можа іншага жыцця, а так лёсам і Богам склалася, што вось атрымаў тое, што ён мае. І што ён таксама не патрэбны ні сваёй сястры, ні нават пляменніку, якога ён вельмі любіць. Ну, для сябе я так лічу, што ў канцы спектакля ён і памірае ў сваім гэтым крэсле. Ну, это для мяне так. Але і нават гэтага ніхто не заўважае. Можа, так мы не дамаўляліся з рэжысёрам, але для мяне гэта было, вельмі важным. Справа не ў гэтых дробязях, а справа ў такой унутранай адзіноце. І вось праз гэта, праз яго, праз Сорена, это, здаецца, вельмі яскрава падаецца. Павел Харланчук – особа своеасаблівая, непаўторная, таленавітая у тэатры, кіно і на тэлебачанні. Мое шанаванне, Петр Николаевич! А вы что хвораете? А вы что? Кепска, кепска. Мария Ильинична! А знали? Замужем? Да, да. Счастливая? Я не ведаю чаму, менавіта ў гэтым спектаклі, менавіта з гэтай ролі. Мне наогул падавалася, што цяжэй яшчэ не было. Можа быць, гэта аўтарытэт Чэхава, можа быць, гэта такі страх перад менавіта гэтай роляй, можа быць, гэта страх перад класікай, я не ведаю што. Але мне было так цяжка, і я па-добраму зайздросціў артыстам, якіх так моцна атрымлівалася, там, Валя Гарцуева, ці там Сярожа Руденя, ці Віка Чаўлытка. Мне падабалася глядзець за імі з-за кулісаў, ці на сцэне проста. І вось я проста хочу сказаць, што я не адразу ўліўся ў гэты цудоўны ансамбль. Мне падаецца, што галоўнае ў гэтым спектаклі гэта ўсё ж такі акцёрскі ансамбль. Валянціна Гарцуева – адна з выканаўцаў ролі Ніны Зарычнай. Якія яе разважанні наконт сваёй гераіні? Падчас рэпетыцыі, як усе, я вельмі хвалявалася. Па-першае, гэта Чэхаў, да якога кожны артыст вельмі хоча дакрануцца. Ой, гэта такая вялікая адказнасць. Апошнім часам вы зрабіліся зласлівымі, выказваецеся ўсё незразумела нейкімі сімваламі. І вось гэтая чайка таксама, відаць, сімвал, але даруйце, я не разумею. Усе сілы мае, якія ў мяне былі на той момант. Вось я, мне здаецца, паклала на гэтую працу, і мне вельмі прыемна працаваць у гэтым спектаклі. Зоя Белахвосцік. Ёй падуласны ролі любога кшталту, пачынаючы ад сучасных гераі да высокай класікі. Што для яе чэхаўская Аркадзіна? Па-першае, я скажу, што гэта вялікі падарунак сыграць такую ролю. Гэтая цудоўная актрыса, жанчына, яна мне вельмі падабаецца. Па-другое, як яе жывецца як жанчыне, як маці, і выбраў яе тэатр. І я вельмі цёпла да яе стаўлюся. Яна мне вельмі мілая, і я лічу яе трагічнай фігурай. А так же ён чомусь не выбраў якой-небудзь звычайнай п'есы. Прымусіў нас праслухаць гэтую дэкадэнцкую лухту. Дзеля жарту я готовая слухаць лухту. Але тут жа прэтэнзіі на новыя формы, на новую эру ў мастацтве. А па-мойму, ніякіх новых формаў няма. Так! У мяне ёсць грошы, але я ж артыстка. Ай! Ты такі таленавіты, разумны, лепшы за ўсіх сучасных пісьменнікаў. Ты! Адзіная надзея России! І хочу сказаць пра маладых акцёраў. Хочу сказаць аб
Сашы Казелі. Вельмі таленавіты чалавек. Ён глыбокі вельмі. Трэплівы іграе і майго сына, і ён цудоўны партнёр. Ён партнёр шыкоўны. Треба хвалить только ее одну. Треба кричать, или захопляться червоной игрой писать. Пьеса сконченная! Довольно! Заслона! Что ж ты звонишь? Заслона! Давай заслону! Пьеса не сподобалась. Вы погружаете мое натхнение и лишите меня посредным, никчемным, неких шмат! У ролі Дорна адзін з выдатнейшых майстроў тэатра Александр Падабед. Пьеса сподобалась. Что с ней есть? Вы взяли сюжет со сферы абстрактных идей. Так и треба. Потому что мастацкий твор обовязково повинен выказывать какую-нибудь серьезную думу. Только то я цудовно, что серьезно. Вы повинны верить. 9 шагов пишете. Иначе, коли вы ходите по этому маляўнейшему шляху, безвызнашены, нет, вы заблукаете. Ваш талент знішчыць вас. Ролю Машы, як і кожную сваю творчую працу, выдатная артыстка Вікторыя Чаўлытка вырашае бліскуча. Дозвольте пожадать вам всего наилепшего. Не поминайте лихом. Вельми вам вдячны за ваше доброе ставление. Пакуль ідзе на сцэне асноўнае дзеянне перад гледачом, за кулісамі тэатра ідзе сваё непаўторнае жыццё. Мы вас очень любим, очень ждем. Пожалуйста, приходите. Сапраўды хацелася б, каб інтарэс да тэатру быў, можа, больш вялікі сярод моладзі. Віры эмоцый і дзеянняў, дзе немагчыма застацца равнодушным. На хорошем спектакле вы можете прийти и сопереживать что-то вместе. И это вас приблизит к реальности, если вы очень компьютеризированный человек. Молодые люди, ходите в театр. Вам от этого станет только лучше. Прыходзьце ў тэатр, гэта важна, ну як, гэта цікава, гэта жыццё, гэта нейкі новы свет, новы зварот да вас. Просто прийти з адкрытым сэрцам у тэатр і разумець, што ў жыцці бывае ўсё. Нават такія спектаклі, якія ён пабачыць, добрыя ці кепскія, няважна. Ну просто паставіцца да гэтага не як да вельмі сур'ёзнай справы, а як да рэчы, якая крыху, можа быць, дапамагае адкрыць яшчэ адну дзюрачку для разумення гэтага свету. Адчуць вось гэты арамат і атмасферу тэатра. Раптам захочацца яшчэ раз схадзіць з сябрамі. І того, можа, таму існуе і мастацтва, і тэатр, каб мы не забывалі, што існуе вось гэта душа бессмяротнай чалавека, як яна пакутае, і як яна шукае праўды,
як яна шчыра хоча быць патрэбным іншым. Вось. І тэатр можа гэта нагадаць. Нацыянальны тэатр, які стварыўся ў 20-м годзе мінулага стагоддзя, это вялікая нацыянальная каштоўнасць, это душа народа. Шановныя сябры, наша тэлевізійная тэатральная вандроўка па Нацыянальнаму акадэмічнаму тэатру імя Янкі Купалы падышла да свайго завяршэння. Дзякуй вялікі усім удзельнікам. Здароўя вам, дабрабыту, з любоўю да тэатра.